самае лепшае ў свеце. Успаміны пра маці. Христос уваскрос, дарагія слухачы радыё Марыя. У эфіры цёплая, пяшчотная перадача, у якой мы узгадваем пра тых жанчын, якія зрабілі увогуле ўсё нашае жыццё, не проста зрабілі, нарадзілі усіх нас, нашых мам. І ў кожнай перадачы у нас ёсць герой альбо гераіня, якая распавядае пра сваю маму. І вось мы вітаем у студыі нашага валанцёра, вядучую перадачы «Як пілігрым пілігрыму» пані Ірэну Рубінаву. Христос воскрос! Сапраўды воскрос! Пані Ірэна, мы ведаем, што вы вельмі шанавалі сваю маму, і мама ваша пражыла доўгае і цікавае жыццё. А сёння вось хочам ушанаваць яе таксама у гэтай нашай перадачы. Давайце з самага пачатку. Як звалі вашу маму? Маму мою звалі Марыя. Такое цудоўнае імя у цудоўнай мамы. А з якога роду яна паходзіла? Яна паходзіла з роду Чесновскіх. Вось так. Калі вы бывалі, можа, у марыяцкім касцёле ў Кракаве, то там таксама, як уваходзіш толькі ў касцёл, там вісіць такая мемарыяльная дошачка з падзякаю менавіта сям'і Чесновскіх. Не ведаю, ці мы з імі звязаныя, але я была добра ўражаная ў Кракаве. Кім былі яе бацькі, у якой сям'і яна нарадзілася? Нарадзілася мама у вёсцы Парачаны. Гэта Лідскі раён, так бы мовіць, кілометраў, можа, 20 у бок Гродна. І хіба што у нас такая цудоўная такая вяровачка, ланцужок жаночай такой спадчыннасці. Таму я хіба што распачну ад маёй прабабці. Прабабця нарадзілася ў канцы яшчэ 19 стагоддзя і была проста, напэўна, самай знакамітай дзяўчынкаю ў Парачанах. Чаму? А таму, што яна нават не толькі адна з дзяўчатак, але не ўсе хлопцы ўмелі так скакаць на конях, каб без сядла, ды яшчэ і стоячы. То хлопцы запрашалі прабабу, ну тады дзяўчынку, канешне, Ганка яна была. Яны яе запрашалі ў начное, каб ночай пасвіць коней. То вось такая яна была, ну хіба што, можа, незвычайная дзяўчына, а жылі яны побач са шляхам, які вёў з Польшчы ў Расію. І па гэтым шляху ездзілі усе такія багатыя расіяне, якія ездзілі на адпачынак у Еўропу, ці яшчэ там за якімі патрэбамі. І вось аднойчы ехала, як казалі ўжо ў нашай сям'і, што ехала фрэйліна імператрыцы Екатеріны. І ці яна, можа, ведала, што вось каля бабінай хаты там была такая студня, у якой вада, я такой болей нідзе не каштавала нават. Это такая смачная. Карацей, яна там зупынілася, каб папіць вадзічкі. І тут падляцела Ганачка. Яна з ёю пагаварыла, і тады ёй прыйшла ў галаву такая ідэя, яна ёй кажа, дзяўчынцы Ганне: «А ці не хацела б ты паехаць са мною у Піцер?» Ганна адразу і ўразілася
і сказала, канешне, уже як яна там сабралася, не ведаю, але яна паехала. Бацькі адпусцілі, так? Адпусцілі, да. І яна паехала, як зразумела, нават не ў Петербург, і не ў палацы яна, канешне, жыла, а жыла яна, як сама казала, у Петергове. І хіба што выхоўвала цялятак. Вот так пару гадоў яна там пражыла, а тады вярнулася назад у Парачаны. І у яе была такая прымаўка, што у Петергове ўсё было не так, як тут. Тут усё так нешта проста, няправільна, а ў Петергове ўсё было вельмі добра. Ну, Петергоф, гэта ж таксама комплекс палацавы царскі. Так, царскі. Ну і пры Фрэйліне яна там нешта там атрымала. І тады да яе пачалі сватацца не тое, што з Парачанаў хлопцы, а з усяго наваколля. І прыязджалі з Ліды. І вось з Ліды прыехаў такі хлапец, вось якраз Часноўскі, Міхал. Ён быў вельмі таленавіты. Ён граў на скрыпках, але больш за тое, ён скрыпкі рабіў сам. З дуба, з ліпы, з розных дрэваў і граў на гэтых скрыпках. Ну, Ганначка не устаяла, яна пайшла замуж за гэтага Міхала, а жылі даволі бедна. І вось ужо калі распачаўся, можна сказаць, 20 век, то у З'ядначоных Штатах у іх такая нарадзілася ідэя, што трэба з Еўропы набраць працаўнікоў, каб яны тут у З'ядначоных Штатах працавалі, бо нешта нам тут слабавата так жывецца. І збіралі па ўсёй Еўропе, збіралі людзей, заманьваючы іх вялікімі заробкамі. І на пачатку 20-го стагоддзя на нейкіх вялікіх караблях паплыла туды ў З'ядначоныя Штаты вялікая колькасць, у тым ліку і беларусаў. О, а ваша сям'я таксама эмігравала? Ну, то бок вашы продкі? То вось прадзед сказаў, што ён таксама паедзе на заробкі. І паплыў. І, можна сказаць, паплыў з канцамі. Бо адтуль некаторыя на вёску на гэтую іхныя ж такія сябры вярталіся, нехта дасылаў грошы. Але я так разумею, што гэты прадзед мой, Міхал, граючы на скрыпцы, дзе ён мог зарабляць вялікія грошы? Прабачце, па кабаках. І тады, такое жыццё не спрыяла таму, каб вярнуцца назад. Да? А, дарэчы, яшчэ пачатак 20-го стагоддзя у Еўропе адна за адной то рэвалюцыі, то войны. І так нешта так ужо усе звесткі пра нашага прадзеда так згубіліся. І ўжо калі нарадзілася мая мама, і ёй было гадкоў 5, это значыць быў 1936 прыкладна год, калі з З'ядначоных Штатаў прыйшоў ліст, пісьмо, у якім на пачатку мама далей нічога не памятае, толькі першыя тыя словы, што я, Міхал Часноўскі, у мяне жонка Ганна, у мяне дзеці Юлія і Міхал. Ну і далей мама кажа, хіба што было прапанавана даслаць дакументы на спадчыну. Вот, бо хіба што ўжо гэты прадзед мой Міхал, ён памёр, і прыслалі во гэтае пісьмо, і нават у канверт уклалі некалькі доларавых паперак. Калі баба Ганка
ускрыла гэты ліст. Прачытала, паглядзела, яна сказала так: «Я без яго дзяцей выгадавала, я без яго унукаў прычакала, не патрэбны мне ягоныя спадкі. Канверт аддалі маме пагуляцца, яна так гэта, хутенька гуляючыся, парвала даляры. То я так хочу сказаць, што з гэтага хіба што нарадзілася у нашай сям'і такія адносіны да грошай, што шчасце за грошы не купіш. Шчасце – гэта адказ на любоў. То вот так во. Прабабка, яна проста была такая цудоўная жанчына, яна не лезла, можна сказаць, за вострым слоўцам у кішэню. Яна магла так агрэць каго-небудзь, што я так вот узгадваю, яна памірала ўжо ў 70-х гадах, калі я ўжо заканчвала школу, і я памятаю, я ўпершыню убачыла такое, развітанне з памерлым чалавекам. Пасля пахавання, такія памінкі, да, як у нармальных каталікоў, без усялякіх там выпівак, без спиртнога. Але, спачатку так сумна было, а потым адзін чалавек узгадаў, як яму там смешна баба нешта сказала. Тады другі, тады трэці. Тады проста пачалося такое, напэўна, шоу смеху. І усе рагаталі. І я памятаю, што я так падумала, якая цудоўная ў мяне была прабабка. Вот каб мне гэткія памінкі, каб людзі радаваліся, што я жыла на свеце. Вось так скончылася жыццё прабабкіна. Вось. Мама, дарэчы, казала, што я пайшла ў прабабку. Але я так думаю, што ў прабабку пайшла і баба, дачка яе, Юля, якая была, а таксама, дарэчы, з музыкальным талентам, бо яна хадзіла тое, што называецца у спявачкі, да? Яны адпявалі з сяброўкамі памерлых людзей там па вёсцы. А тады нават ужо баба Юля, да, моя, яна вельмі любіла хадзіць у цыганы, гэта называлася. А гэта называлася, што яны хадзілі па вяселлях. Яны спявалі і на вяселлях. Вось такая вось у мяне была баба, таксама вясёлая. Вот. А 17 красавіка 1931 года нарадзілася моя мама. То вось хочу вам сказаць такую дэталь нават пра дзень яе нараджэння і пра тое, што я можна сказаць, ад майго навяртання я належу да Сухараўскай парафіі, у якой на пачатку вельмі актыўна, цяпер ужо значна менш, канешне, працавалі сёстры уршулянкі. То вось святая Уршуля Ведухоўская, яна радзілася таксама 17 красавіка. Хоць аж у 1865 годзе. Але я так вот, калі я пра гэта даведалася, то я так палічыла, што вось у маёй мамы ёсць такі цудоўны анёл ахоўнік, якога завуць Уршуляю. Вось. Якой была сям'я вашай мамы? Чым займаліся яе бацькі? Ці былі ў яе браты, сёстры? У яе была толькі адна сястра, малодшая. Звалі яе як мяне, але па-вясковаму гэта быў варыянт, называлі яе Рэняю. Вось гэта яго фатаграфія, яна мне вельмі падабаецца, асабліва маміным сандалікам. Як гляджу, то думаю, што вось
трэба не вельмі вялікую ўвагу ўдзяляць нейкім тут адзенням і гэтак далей, бо каб проста не мешала, у іх не было грошай на добрыя сандалікі, то надзела вон на фатаграфаванне. Это ж такі надзвычайная такая падзея. Сандалік, які, можна сказаць, прасіў паесці. Вось. Працавалі яны, хіба што дзед Іван, дарэчы, скажу, што ён быў праваслаўны, і дзеля маёй прыгажунькі і разумніцы бабы Юлі ён перайшоў у каталіцтва, каб з ёю ажаніцца. Ну, правда, ён быў вельмі асаблівы чалавек. Не буду паўтарацца і расказваць вам даўгую гісторыю, як ён маму выдаў замуж, і як яна пасля гэтага уцякала з ванзэлачкам праз вакенца ўжо да майго бацькі. Да, вось так во. Паўтарыцеся, мы не. Не. Гэта вы можете гэту ўсю расказачку пачуць на радыё Марыя. Гэта быў мой першы такі аповед у рубрыцы «Госці ў студіі». Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. То вось там я расказала гэту гісторыю, падрабязна. Каму цікава, паслухайце. Вот. А з мамай, я кажу, з ёй была вот такая гісторыя цяжкая. Бо дзед, можна сказаць, зламаў ёй лёс так, што ён просто аформіў, у сельсавеце аформіў паперку, на якой напісаў, што мама з'яўляецца жонкаю іхняга суседа. Вось. І тады мама паляцела з хаты, менавіта ўжо з гэтаю паперкаю, маючы чужое прозвішча. І было нават так, што яны з бацькам маім, які таксама быў праваслаўны, але ён быў, яшчэ ў дадатак да гэтага старэйшае дзіцё ў сваёй сям'і, у якой было 6 дзяцей, і пасля вайны ягоныя бацькі, ўжо так скажу чэсна, што яны добра пілі. І, адпаведна, грошы зарабляў толькі бацька мой, і расходаваліся яны на ягоных сясцёр, братоў. Вось, то маме дасталося таксама. Яна спачатку, папа, дарэчы, працаваў на лідскім пішчаканцэнтраце. І забраў маму ў Ліду. Спачатку то ён ездзіў з Ліды ў вёску, а ўжо як мама з'явілася, то ён взяў яе, яны знялі нейкую там хату ў Лідзе. Праз пэўны час ім далі, на пішчаканцэнтратах далі такое абшчэжыцце. Таму што бацька, ён быў і разумны, і прыгожы. Я вам скажу, што Галівуд па ім, напэўна, плакаў. Таму што ён быў і высокі, і статны, разумны, прыгожы. То яго адразу, як ён з'явіўся на пішчаканцэнтратах, яго прызначылі брыгадзірам слесараў і вадаправодчыкаў. То ён і зарабляў, і падрабляў, а маме сказаў так: калі ўжо я нарадзілася ў 1954 ажно годзе, і бацька маме сказаў: будзеш сядзець дома, выхоўваць гэтую дачушку, ажно пакуль яна не пойдзе ў школу. Мама так і цярпела, канешне, цярпела, бо ёй жа хацелася і выйсці недзе, і папрацаваць. І калі я ўжо пайшла ў школу, а, дарэчы, вось толькі тады, перад маёю школаю, мне не хапіла аднае справачкі. Не хапіла пацвярджэння, з якой я паходжу сям'і. І тады вось мама з татам адправіліся
у ЗАГС, каб зарэгістрыраваць свой шлюб. Бо яны жылі вось так з мамінай гэтай спраўкай з чужым прозвішчам. Але па прашэсці ўжо столькі гадоў, то па ўсіх законах гэты шлюб быў прызнаны недзейсным, да? І спакойна ў ЗАГСе зарэгістравалі шлюб паміж маім бацькам і мамаю. Вось шлюб быў, але праз такі працяглы час. Так? Да, але ён быў, як бы сказаць, сапраўдным, бо ён быў пабудаваны на іхнай узаемнай любові і вернасці. Вось. А дзе пазнаёміліся вашыя бацькі? У вёсцы, у Парачанах, на танцах. Да. Калі дзед маме сказаў, што пойдзеш замуж за суседа, мама адразу сказала, а я хачу за Лёніка. А чаму дзед так хацеў, каб пайшла за суседа? Быў выбітны нейкі сусед? Не ведаю, але хіба што ён проста ўсё жыццё, як ён перайшоў са сваёй праваслаўнай веры да каталікоў, то ён заўсёды хацеў усім даказаць, што ён такі галоўны, што ён тут начальнік у сям'і. То нават было так, памятаю такі расказ, што калі баба сказала, будуем новую хату, будзе вялікая комната для нас і маленькі хлеў пры хаце, то ўсё аказалася наадварот. Комнатка была такая, што там ледзь змясцілася іхная сям'я, невялікая, усяго толькі 2 дачушкі ў іх былі, мама і Рэня, а затое хлеў, то там і куры, і гусі, і парасяты ўсе радаваліся, бо гэта быў проста палац для іх. Так што дзед быў такі, што ён хацеў усім нешта даказаць. Вось хацеў і зрабіў маме такі падарунак, што яна ўцякала нават праз вакно, бо дзед закрыў, яшчэ не выпусціўшы яе туды да гэтага мужа, якога ён ёй знайшоў. І тады Рэнька адкрыла акно, маму выпусціла, а тады закрыла. То калі я нарадзілася ўжо, праз пару гадоў хіба што я нарадзілася, бацькі мае жылі, тады гэта было насупраць прахадной пішчаканцэнтрата, цяпер то яна так перанесеная, але гэта было таксама і насупраць касцёла Піяраў, які сёння ў Лідзе працуе праваслаўнаю царквою святога Міхала. Вось так усё тут у Бога звязанае ў такія касічкі заплеценыя. І мяне нават хрысцілі як каталічку, бо хіба што у бацькі з ягонымі бацькамі не было такога дастатковага рэлігійнага выхавання, а ў мамы было. Яна была падрыхтаваная і да першай камуніі. Яна настаяла, яна знайшла сярод бацькавых сяброў, знайшла каталіка, і яе сястра Рэня была маёю хроснаю маці, і мяне хрысцілі у гэтым тады яшчэ касцёле, а у піярскага касцёла ў Лідзе у яго вельмі такая, можна сказаць, цяжкая судьба, што яго ўсё перадавалі з рук у рукі, то праваслаўным, то каталікам, а то увогуле, я памятаю, як мы ўжо скончылі пачатковую школу, то мы там сядзелі і чакалі ў чарзе на сеанс як же ж гэта называецца, калі паказваюць... Не, зорнае неба, планетарый. А хто на гэтым фотаздымку? А на гэтым фотаздымке моя матуля і я. То гледзячы на яго, яшчэ магу сказаць, што мама моя перад вайною яна скончыла 2 ці то, можа, 3 класы польскай школы.
А тады баба Юля настаяла, каб яна пайшла і навучылася шыць. Яна хадзіла праз лес, хадзіла вучыцца да нейкай швачкі, да? Нават у мяне засталося такое слово, калі мама ўжо мяне вучыла шыць, яна сказала, што гэтая швачка, яна заўсёды заставляла іх, як толькі што-небудзь было крывавата ці не так. Яна казала «спруць». То вось у мяне было такое выхаваўчае такое слово, што «спруць». І так, мама навучыла, што трэба адразу рабіць усё добра, каб не трэба было спруць і перарабляць. З кім мама тут? А тут мама, вось, яна злева першая, справа стаіць гэта Рэня, яе сястра, а сядзіць баба Юля. Бо гэта ўжо яны такія даволі дарослыя, і Рэнька таксама умела шыць, то гэта хіба што яны стаяць ужо у сваёй, у сваіх шэдэўрах. А дарэчы, вось вельмі люблю вось гэты здымак, бо тут я лічу, што моя мама проста самая прыгожая ў свеце. І гэта сукенка, якую яна сшыла сама. Гэта быў проста тое, што яна шыла, гэта, не магу нават слоўца падабраць. Гэта такія рэчы поўныя, і ўсё жыццё яна шыла. Нават калі былі такія цяжкія часы, што яна ішла ў камісіёнку і купляла нейкія старыя там адзёжкі, яна іх даводзіла проста да куцюра. А ўжо пад старасць, вот так, як ёй было так добра за 80, і ўжо мае дзеткі падраслі, то яна нават з іхных, з малалетніх адзёжак, яна магла сабе нешта такое прыдумаць. Яна, правда, у гэтым ужо не выходзіла ў людзі, але хадзіла па хаце, ці гэта былі ёй такія начныя сарочкі. І я толькі здзіўлялася, як гэта яна вось з гэтых маленькіх рэчаў нейкіх, як яна здолела гэта ўсё прыдумаць і зрабіць. Якраз фотаздымак гэта мама за... Гэта здымак вельмі такі надзвычайны. Яго зрабіла корэспандэнтка газеты «Уперад» у 1959 годзе. У 1959 годзе гэта мы яшчэ ў 57-м мы перабраліся ўжо з абшчыжыцця з гэтага, з інтэрната. Мы перабраліся ў дом, пабудаваны спецыяльна для работнікаў завода пішчаканцэнтратаў. І я нават ўжо потым здзівілася, што, аказваецца, на заводзе быў уласны архітэктар. І ён гэты дом пабудаваў, так сказаўшы па-чэснаму, то ён пабудаваў для сваёй сям'і. Двухпавярховік такі, каля парка. Можна сказаць, на сённяшні дзень то ўвогуле гэты дом стаіць у цэнтры Ліды, побач з нулявым кіламетрам. І гэты архітэктар, ён быў габрэем. Ён пасяліў у сваёй кватэры, у якой у адной было на другім паверсе быў такі балкончык, які апаясваў дом. Такіх нават я ніколі болей не бачыла. То ён там пасяліў сваіх бацькоў, у іх была адна дачушка, Люля яе звалі. Не ведаю, ці яна жывая, хай ёй Бог благаславіць, але як у маёй сям'і, то грошай было вельмі мала. І кніжак і усялякіх цацак і забавак у нас не было. То я хадзіла да Люлі пагуляць, а ў Люлі было кніжак колькі хочаце. І таму я па яе буквару, я сама у 5 гадоў я навучылася чытаць.
І тады вось на гэтым здымку там я читаю, да, вот, і корэспандэнты написали, что бацька мой, что ён мяне вучыць пісаць, таму што я ў гэтым годзе пайду ў школу. То не, я не ў гэтым годзе пайшла ў школу, а яшчэ праз 2 гады, але я ўжо спакойна чытала, таму, можа, гэтая корэспандэнтка так пераблытала. А вернемся на троху ранейшы этап. А што ведаеце пра сваё нараджэнне і пра тое, якой мама была з вамі мамаю ў дзяцінстве, які мела характар, адносіны з вамі? Ну, я яе вельмі любіла. Ну, пра самае нараджэнне, то хіба што я яе ніколі так і не распытвала, вот так, да? А тое, што я ўжо памятала, ну, вось так ад 2 гадоў, ад 3 гадоў, то я маму вельмі любіла. І калі, дарэчы, яна пайшла на працу, да, то часы былі такія вельмі складаныя, а гэты наш дом новапабудаваны, там же не было ані вады, ані тых... Прыбіральні не было? Не, нічога не было. І тады я хадзіла да мамы на завод, я хадзіла да яе у душ, каб памыцца. То я вам скажу, што яна працавала спачатку там у звычайным нейкім гэтым канцэнтратным цэху, можна ці развешвала, ці нешта такое рабіла простае. А потым адкрылі там цэх взорванай кукурузы. Гэта фантастика. Даражэнькія, я вам скажу, што попкорн просто не падыходзіць на яго, глядзець не будзеш, як пакаштуеш гэту взорваную кукурузу. Хіба што тэхналогію прывезлі, мне так здаецца, ці то з Днепрапетроўска, ну, аднекуль з Украіны. І вось мама працавала ў гэтым цэху. І гэту узорваную кукурузу яе ж атрымлівалі менавіта з пушкі. Можаце сабе ўявіць, што у цеху стаяла пушка, сябе яна так уяўляла такую металічную трубу, пад якой праходзіла газавая гарэлка, труба закрывалася крышкаю. Вось туды мама высыпала цэлае вядро кукурузы, зерняў, тады закрывала, уключала гэты агонь, і гэтая пушка пачынала вот так варочацца. І калі там дасягалася пэўнае даўленне такое, да, то мама падыходзіла так, піхала гэтую пушку, раздаваўся такі страшэнны ўзрыў, да, і рассыпалася, у бункер сыпалася ўжо гэта узарваная кукуруза. То я, як была ўжо пасля душа, то мама мне дазваляла залезці з нагамі, ну, не ў тапках, а так вот залезці туды ў бункер і пакаштаваць проста адразу нават цёплую гэтую кукурузу. Ну, то я вельмі любіла і гэта. А тады, як мама пайшла ўжо на працу, то яна з радасцю пачала займацца спортам усялякім. Там былі усялякія спаборніцтвы паміж тымі працаўнікамі. Яна ўсім гэтым займалася. Тады пачалі там з'яўляцца і такія ансамблі. Наступны у беларускім такім стылі. Вось, яны спявалі на розных святах, і мама там была проста абавязковай такою салісткаю. Пры гэтым трэба сказаць, што яна была і вельмі працавітая жанчына. Яна амаль што кожны год атрымлівала пацверджанне, што яна пераможца у спаборніцтве працаўнікоў. А тады нават ёй сталі даваць і медалі. Яна атрымала
медаль трудовой славы 3 ступені. Вось такая у мяне была мама, а яшчэ на заводзе хіба што зарадзілася тое, што вось прывяло мяне да радыё Марыі, да расказы пра пілігрымкі. Таму што ў іх быў такі прафсаюз, які арганізоўваў, ну, хутчэй за ўсё, кожнае лета нейкія паездкі. Ну, так, у дасягаемасці у Маскву, у ну, тады не Піцер, тады Ленінград. Тады і ў Каўнас мы ездзілі, і ў Рыгу мы ездзілі на аўтобусах ад завода. І бацька мой гэта любіў, і мама моя гэта любіла. А, дарэчы, яшчэ было такая, значит, магчымасць была, што ад Ліды да Вільні, ну, там всяго нешта каля 100 кілометраў. Карацей, амаль не ў 2 разы бліжэй, як да Мінска. То мы ў Вільню ездзілі проста як у магазин. Як у савецкія часы, ну, так скажем, у хрушчоўскія часы, да? То магазины былі пустыя і з прадуктамі, і з адзеннем, і мы за ўсім гэтым ездзілі ў Вільнюс. То ездзілі, і бацька з намі ездзіў, не таму, што ён хацеў там нешта там прыкупіць, да? А, дарэчы, я больш за ўсё з Вільні любіла прывезці дона паланга. Ага, не ведаеце, што гэта такое? А гэта хлеб, які называўся паланга. Больш смачнага хлеба няма на свеце. Вось. Ну, то вось бацькі ездзілі і туды. І ў Мінск мы, калі ездзілі, то таксама. Ну, нават маглі так у любым горадзе, вот так, як прыязджалі ўсе, да, я ўжо так трошкі падрасла, то мы дзяліліся. Бацька ішоў у якія-небудзь там музеі ваенныя, мама ішла па магазинах пашукаць нейкую там адзенне ці там яшчэ нешта такое, а я ішла ў мастацкія музеі. То вось так выхавалася гэта моя любоў да пазнання, да таго, каб даведацца. І як я цяпер кажу, што любы горад трэба любіць нагамі. Так, сапраўды. А вось узгадалі бацьку і маму побач, так? А якія адносіны былі паміж імі? Як вось, што вы назіралі ў бацькоўскай сям'і? Паміж імі адносіны былі вельмі цёплыя, напоўненыя любоўю. Ну вось, напрыклад, бацька мой памёр даволі рана. Яму толькі-толькі споўнілася тады 60 год, а маме было 55. А чаму ён памёр так рана? За глупства, якое рабіў у юнацтве. Вось, хлопчыкі, вас папярэджваю, не рабіце дрэнных рэчаў у юнацтве, бо за іх прыйдзецца разлічвацца, можа, нават вот так. А было так, што бацька, прыйшоўшы на пішчеканцэнтраты, ён ужо меў у вёсцы спецыяльнасць каваля, кузнеца. І тады ён у абед, ён ставіў сабе отак на пуза, ставіў на кавальню, і ўся ягоная брыгада падыходзіла і лупіла па гэтай накавальні, хто чым хацеў. Тапаром, малатком, бервяном. А бацька гэта ўсё цярпеў, да, вот так . І тады вось у яго ўжо пасля 50 гадоў былі такія страшэнныя болі жывата, а да доктара яго не загнаць было, ну так вот. І скончылася, што калі ён памёр, і мама атрымала это заключэнне доктарскае, то там было напісана, што ў яго адна почка проста адсохла, і менавіта ад траўмы. То мама адразу ўзгадала, што было ў яго жыцці вот такое. А тады
Пасля таго, як бацьку пахавалі, да яе пачалі сватацца мужыкі. То удаўцы, то развядёнцы там усялякія. Мама ім усім казала: я мела ў жыцці адно каханне, і другога мне не трэба. Яна так моцна перажывала, што яна, пад канец года яна сказала нам так: мы прыязджалі яе праведаць з дзецьмі, з мужам, і аднойчы прыязджаем, а мама кажа: ведаеце што, я так гаравала па бацьку, што ўжо, каб так гараваць, то трэба было з ім разам і памерці. Я, кажа, пайшла ва універмаг і купіла сабе, і выносіць з комнаты, выносіць баян. Уяўляеце сабе? І я не уяўляла. Цяпер уже разумею, што, можа, у ёй таксама нарадзілася гэта схільнасць да музыкі, якая была яшчэ ў прадзеда. То яна нідзе музыцы не вучылася. Яна так села, ўзяла баян і сказала: ну, зараз будзе Катюша, а ці падобна? І дзынь, дрынь, дрынь, дзынь. Мы так вежліва кажам: так, там падобнага не было нічога. Але так, можна сказаць, за гадок, а за 3 то ўжо, напэўна, ўжо не трэба было нават аб'яўляць. У бабы быў такі багацейшы рэпертуар, і самая любімая яе песень. Это ў якім узросце было ўжо, калі яна навучылася іграць на баяне? Гэта ўжо было пад 60, там 57-58 гадкоў ёй было. Да. І я кажу, што яна любіла пець такую песенку: колькі ў небе зор цяжка палічыць, толькі з іх адна найярчэй гарыць. Гэта ты моя зорка ясная, ты любоў моя непагасная. Гэта пра майго бацьку. Так што вот такія паміж імі былі адносіны. Ну, гэта уражвала і мяне. Люблю і маму, і тату. Спадзяюся, што там, дзе яны ёсць, ім добра. Мама хадзіла да касцёла? А пакуль яна жыла з бацькам у невенчаным шлюбе, так, то яна баялася хадзіць да касцёла. Хоця ж яе сястра, яна яе ўгаворвала: а што табе ксёндз будзе пытацца? Падыдзеш, скажаш амінь, і ўсё. Але не, мама сказала, што я ж так не магу. Я пайшла замуж, будучы чужою жонкаю, хоць на паперцы, але ўсё роўна ж так было. А тады, як ужо я ў 2005 годзе, я павянчалася са сваім мужам у катэдры нашай у Мінскай. Гэта ўсё таксама можаце там паслухаць у тым расказе, пра які я вам ужо нагадала. То пасля гэтага, гэта было летам, а увосень на дзядоў мама прыехала да нас, і я ёй сказала: мама, а пашлі ў касцёл. І я узяла яе за руку, і проста як уласнае дзіцё. Яна пакорна, так спакойна, не ведаючы хіба што, але спадзяючыся, пайшла са мною ў катэдру. Тады там быў ксёндз Владислав Лазар, які яе паспавядаў ажно ў закрыстыі у той дальняй комнаце той. І з гэтага часу мама пачала хадзіць у касцёл. І ў Лідзе хадзіла у Фару. А ў Фары ў яе быў любімы ксёндз
Владимир, гуляй, якога мы тут апошнія дні і віншуем, і радуемся за яго. Але гэта быў яе любімы ксёндз. І нават, ведаеце, перад смерцю, калі мама ўжо і не гаварыла, і нават сама не магла нічога зразумець, не ўзгадаць, то я пайшла спецыяльна ў фару і запрасіла ксяндза Владимира Гуляя, каб ён прыйшоў і зрабіў намашчэнне маме маёй. Ён уважліва паставіўся да маёй гэтай просьбы. Ён прыйшоў, зрабіў усё, што надо. Мы памаліліся, і тады я ўжо, можна сказаць, не маючы ніякай надзеі на мамін адказ, я да яе падышла і запыталася, кажу: мама, ці ты зразумела, што да цябе прыйшоў і цябе намасціў твой любімы ксёндз? І тут мама проста расквітнела шчасцем. Яна сказала: дзякую, дзякуй Богу. Больш яна нічога не змагла сказаць. Але гэта былі яе апошнія словы, якія яна прамовіла сама перад смерцю. У якім узросце ваша мама адышла да пана? Яна адышла ва ўзросце 92 гадочкаў, прыкладна год назад. 28 чэрвеня будзе роўна год. Вось. І, дарэчы, яшчэ дадам такую маленькую яе тайну, што яна амаль што за месяц да сваёй смерці яна яшчэ ездзіла на ровары. Ад нашага дому да старой капліцы на старым каталіцкім на каталіцкіх могілках да каплічкі святой Барбары. Вось яна там малілася, і это 2,5 кілометры туды, 2,5 кілометры назад. Для такой спартыўнай формы мама рабіла, канешне, і зарадку кожную раніцу, і магла патанчыць там дзе-небудзь, пачуўшы музыку, і грала на гармоніку сама сабе, калі яе трэба было падняць настрой. Вось так было ў яе. Напрыканцы заўсёды задаю гэтае пытанне: а што б вы хацелі зараз сказаць вашай маме? Я хочу ей сказаць, што люблю яе не толькі я, не толькі нашая сям'я. Яна памерла на другі дзень пілігрымкі ў Буцлаў, і за яе малілася уся пілігрымка. І калі я прыехала ў Буцлаў у мінулае свята, то да мяне хіба што падышла палова мінскай пілігрымкі, каб выказаць спачуванне і любоў да маёй матулі. І я не маю сумніваў, што яна гэта адчувае, то магу нават і не казаць, але малюся і за ўсіх людзей, якія тады зрабілі гэтае спачуванне і далучыліся да маёй любові да мамы. Шчыра дзякуем за сённяшні ваш цёплы такі цудоўны аповед пра вашу маму Марыю. Самую лепшую в свеце. Христос воскрес! Рада была падзяліцца. Самая лепшая ў свеце. Успаміны пра маці.